Што ж насамрэч здзейснілася тады, у тую далёкую бэтлеемскую ноч? Яну складана падабраць адпаведныя словы, і ён прымяняе вобраз, метафару. А святло свеціць у цемры, і цемра не агарнула яго. Гэта значыць, што Христос сваім словам і сваёй прысутнасцю сярод нас распраменьвае любую, нават самую непраглядную цемру. Святло, прынесенае Христом у гэты наш свет, не згасяць ніякія ірады. Якой бы змрочнай не здавалася чарговая эпоха ці перыяд жыцця, Хрыстова Божае святло ўжо не атрымаецца загнаць пад пасудзіну. Ніякая сіла не здолела і не здолее адлучыць нас ад Бога, пакуль мы самі гэтага не захочам. Цемра не агарнула яго. Святло свеціць і будзе свяціць у цемры. Кожнаму з нас даводзіцца змагацца са сваёй цемрай. А вось святло Бог дае нам адно на ўсіх. Ён дае нам Хрыста, свайго Сына. І ўсім хапае Юзафу з Марыяй, Захарыі з Альжбетай, Сімеону з Ганнай, мудрацам з усходу і пастухам з ваколіц Бэтлеема, беларусу з беларускай. Усім хопіць ягонага святла. Зберажыце гэтае Божае святло ў сабе, у сваіх сем'ях і на нашай любай зямлі. Мира вам и любовь. Здароўя і дабрабыту. Нехай Бог свеціць. Нехай щастить. Христос народився. Славім Яго!